Ініцыятыва ўзнагароджана. У маскоўскім раёне Брэста падвялі вынікі конкурсу на лепшае добраўпарадкаванне тэрыторый. Падрабязнасці ў Міраславы Манькоўскай. Штогадовы агляд конкурс па добраўпарадкаванні ў маскоўскім раёне Брэста праводзіцца з 2012 года. Асноўная мэта – добраўпарадкаваць гарадскія тэрыторыі, упрыгожыць іх аблічча, а галоўнае – уцягнуць у працэс саміх жыхароў. У гэтым годзе ў конкурсе рэкордная колькасць удзельнікаў каля 100 суб'ектаў. Да заахвочвання жыхароў у адміністрацыі маскоўскага раёна свае падыходы. У нас падход такой, што мы стараемся награждаць людзей новых, которые стремяцца зрабіць лучшае. Такім образам мы прывлікаем усё болей новыя с коллективы людей для участия в конкурсе. Пераможцаў вызначылі ў 4 номінацыях: лепшы дом, лепшая арганізацыя, лепшы двор і лепшы балкон. У кожнай па трое пераможцаў. Александр Радзіёнаў, старшыня жыллёвага кааператыва аднаго з дамоў па вуліцы Рабінавай, разам з жыхарамі свайго дома ў конкурсе ўдзельнічаў упершыню. І вось адразу другое месца ў катэгорыі лепшы дом. Жыльцы самі аднеслись к этому мерапрыятию ответственно. То есть они решили украсить свой дом, несмотря ни на какие финансовые трудности, сделать все своими руками. Подчас подведения выника у конкурса, некоторых берасейца учакал сюрприз. Брастаўчанка Алина Домасевич стала одной из счастливых уладальниц ключов от арендного жилья. Девчина навод и не чакала, что так худко атрымае жаданную кватеру. Эмоции перепаўняют, каже жыхарка Московского района. Когда нам позвонили и сказали, что мы попадаем под эту программу, естественно, что мы были рады. Спасибо государству за то, что заботиться о благоустройстве, о жизни нашего населения. Счастье, естественно, переполняет. Кіраўнік адміністрацыі Маскоўскага района Вадзім Краўчук павіншаваў шчаслівых уладальнікаў ключоў ад арэнднага жылля і прапанаваў у наступным годзе стаць актыўнымі ўдзельнікамі конкурсу па добраўпарадкаванні сваіх дамоў. Мірослава Манькоўская, Сергей Мацвічук, абласныя навіны, Брэст.